Іх прапускаюць наперад бабулі, бо дзетак першых паклікаў Хрыстос. Яна на ручках пакуль у матулі, анёльскі самы маленькай узрост. Цікаўна вочкамі свет аглядае людзей і лікі, што ззяюць з ікон. Як дзеткі большыя самі складаюць крыж-накрыж ручкі, бо рай навакол. Даецца людзям дар Божы нябесны, каб душы вылечыць, грэх папаліць. Яе матуля да чашы паднесла анёла чыстага, каб прычасціць. І немаўля пры вялікім народзе так паслухмяна і радасна так глядзіць на чашу і з лыжачкі ў роцік бярэ часцінку, прымае Хрыста.